Так далёка не залятаў нават Александр Лукашенко. Прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету на чале са Святланою Ціхановскую з афіцыйным візітам наведалі Аўстралію і Новую Зеландыю. Дэлегацыя прабыла там з 3 да 7 лістапада. Сустракаліся з прэм'ер-міністрам, з міністркай замежных спраў, з спікерам парламенту, таксама са шматлікімі палітыкамі і арганізацыямі. Вельмі важна для мяне, каб кола сяброў дэмакратычнай Беларусі пашыралася і выходзіла далёка за межы Еўропы. На сустрэчах у Аўстраліі і Новай Зеландыі прадстаўнікі АПК абмяркоўвалі падтрыманне Беларусі і Украіны, санкцыі супраць Расіі і рэжыму Лукашэнкі, а таксама дапамогу незалежным беларускім медыям, рэпрэсаваным беларусам і нават рэабілітацыю беларускіх добраахвотнікаў. Галоўны вынік гэта, канешне, тое, што мы прыўнеслі Беларусь у аўстралійскую павестку дня. Краіна вялікіх магчымасцей. Нулявая залежнасць ад Расіі, дэмакратычная краіна, шануюць каштоўнасці і могуць быць добрым хаўруснікам для Беларусі. Паводле Анатолія Лябедзькі, у парламенце Аўстраліі быў закладзены добры падмурак для стварэння групы за дэмакратычную Беларусь. Ужо зараз з намі на відэасувязі Дзяніс Кучынскі, дарадца Святланы Ціхановскай у пытаннях дыпламатыі. Дзяніс, добры вечар. Дзякуй вялікі, што знайшоў час далучыцца да нашага эфіру. Добрый вечар. Святлана Ціхановская ўжо павітала прызначэнне Джона Коула спецыяльным пасланнікам у Беларусь. Якая яшчэ рэакцыя з офісу, якую, в прынцыпе, вы маглі б агучыць, калі перадусім чакаеце вызвалення гэтых 50 палітычных зняволеных? Так, мы ўжо зараз на сувязі і з Дзярждэпартаментам, таксама звязаўся з сваімі калегамі з Белага дому. Безумоўна, мы вітаем гэтае прызначэнне. Гэта тое, пра што і Святлана Ціхановская, і аб'яднаны пераходны кабінет казалі досыць даўно, яшчэ за мінулай адміністрацыі, пасля таго, як сышла з пасады спадарня Джулі Фішер. Таму гэта безумоўна важна, і мы ведаем, якую велізарную насамрэч ролю грае інстытут спецпасланнікаў, спецпасланнікі як такі у прэзідэнта Трампа. Насамрэч у яго іх не так шмат, але все гэтыя людзі, калі яны прызначаюцца, то значыць, што яны маюць безумоўна наўпроставы доступ да прэзідэнта, наўпроставую увагу, і значыць тое, што Беларусь і беларускае пытанне і пытанне вызвалення беларускіх палітвязняў з'яўляецца адным з такіх сапраўды прыярытэтных у павестцы амерыканскага прэзідэнта. Таму, безумоўна, мы вітаем гэтае прызначэнне. Працавалі і працягнем працаваць з спадаром Коулам і з ягонай камандай. І, безумоўна, вітаем і мінулыя вызваленні, і у хуткім часе спадзяемся таксама і будучыя, таму што я ўспамінаю, як было 11 верасня, калі была вызвалена апошняя група, і як быў арганізаваны гэты працэс, і як насамрэч персанальна укладзены ў гэта пытанне, заангажаваны ў гэта пытанне спадар Коул. Таму гэта вельмі добрае прызначэнне. Ну і добра, я бачу вас кадры таксама, то, што ён працуе ў тандеме з Крісам Смітам з Дзярждэпартамента, які цудоўна ведае Беларусь, цудоўна ведае, з кім мае справу, і цудоўна таксама мае такую добрую гісторыю супрацы менавіта з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Таму рады гэтаму прызначэнню і будзем працаваць далей над супольнымі прыярытэтамі, у тым ліку, безумоўна, над вызваленнем нашых герояў, палітвязняў, каб ратаваць іхнія жыцці. Ці можна звязаць сённяшнюю заяву Дональда Трампа аб вызваленні палітычных зняволеных уперш за ўсё са зняццем з боку ЗША санкцыяў супраць Белавіі? Тое пытанне па прызначэнні Коула, яно абмяркоўвалася, сам факт таго, што мусіць быць прызначаны спецпасланнік, яно абмяркоўвалася не першы дзень, не першы тыдзень. Таму это доўгачаканая, добрая навіна. Я б ее не звязывал наўпрост з Белавіяй, як такое, таму это такое, мне здаецца, што это тое прызначэнне, якое чакалася яшчэ раней да гэтага.
Денис, вернемся тады ў Аўстралію, дзе не так даўно вы пабывалі разам з камандай. Святлана Ціхановская ўсё ж такі паспела пабачыць кенгуру, ну і сустрэцца з шмат якімі палітыкамі, а вы з Франакам Вячоркам, у вас, можа, было трохі больш вольнага часу паназіраць за Аўстраліяй. Наколькі вось яна іншая, чымся Беларусь, а можа, у чымсьці падобная? Насамрэч не было шмат вольнага часу, таму што была вельмі шчыльная праграма і Мельбурн, і Сідней, і Канбера, безумоўна. Але да, вось вы згадалі пра гэта, сапраўды сустрэць, убачыць кенгуру складаней часам, чым арганізаваць сустрэчу з прэм'ер-міністрам, з міністрам замежных спраў, калі вось так ужо жарт казаць. Вось. Але я думаю, падобна ў тым, што вось я бачу таксама у вас кадры, як мы складалі, Святлана Ціхановская складала кветкі ваярам з Анзаку, вось тых герояў, які змагаліся падчас двух сусветных войнаў, і там, дзе былі таксама сотні беларусаў. Вось праз такія гісторыі, праз гісторыі супольнага змагання, таго, як далёкія ад Аўстраліі беларусы змагаліся за Аўстралію, за Новую Зеландыю. Такія прыклады, як там гара Касцюшка, да, якую яны там вельмі дзіўным чынам называюць Касяска, вось нашага супольнага беларуска-літоўска-польскага героя, і таксама гісторыю беларусаў, такіх як Майер, такіх як Руслан Коган, якія вось яднаюць нашы гісторыі. Праз гэта атрымоўвалася ўсё ж такі знаходзіць нейкія такія супольныя моманты, і гэта вельмі, я вось помню, як калі мы это расказалі прэм'ер-міністру Альбанезе, ён быў і там іншым таксама, яны былі вельмі здзіўленыя. Таму тут была асноўная задача, апрача таго, што сапраўды гэта выглядае на карцінках, вось сустрэлася з прэм'ер-міністрам, сустрэлася з міністрам замежных спраў, здзейснила візіт, прилетела. Насамрэч, это велізарнейшая складаная праца, і арганізаваць такія сустрэчы таксама досыць складана, асабліва з краіны, якая ўваходзіць у Великую Двадцатку. Вось. І той факт, што як бы атрымалася, апрача палітычных сустрэчаў, таксама як бы наблізіць Беларусь да Аўстраліі, каб мы былі блізкі не толькі ў альфабетным парадку, а сапраўды і па каштоўнасцях, і па супольных мэтах, і па супольных дзеяннях, і таксама данесці гэта да аўстралійскай публікі, тому што апрача гэтага былі сустрэчы в універсітэтах і з беларускай дыяспорай, якая там вельмі, асабліва ў Мельбурне, і ў Сіднеі, вельмі такая заангажаваная. Вось гэта было складаным такой часткай, каб сапраўды знайсці такія моманты, якія нас будуць аб'ядноўваць, якія змогуць нават пасля сканчэння візіту, каб у нас заставалася вось такая сувязь, праца. Дарэчы, апрача, між іншым, вось вы толькі што размаўлялі пра спадара Коула, адным з такіх практычных запытаў, які мы зрабілі да Аўстраліі, у прыватнасці да міністркі замежных спраў гаспадарні Вонг, это прызначэнне таксама спецпасланніка ад Аўстраліі. Это может быть амбасадар, які знаходзіцца ў Варшаве, можа быць нехта з сталіцы, можа быць асобны чалавек, але той, каб у нас была таксама вось такая інстытуцыянальная сувязь з Аўстраліяй, з аўстралійскім урадам па тых праектах і па падтрымцы медыа, грамадзянскай супольнасці, дапамогі нашым добраахвотнікам, якія змагаюцца в Украіне, па іхняй рэабілітацыі таксама, вось, ветэранаў, каб у нас захоўвалась такая інстытуцыйная сувязь. Агулам народ, калі так уже ад палітыкі адысці, мне падаўся вельмі такім адкрытым, які ідзе на сустрэчу, ідзе на размову, вельмі такі у добрым сэнсе гэтага слова просты. Таму я думаю, шмат у чым падобна да беларусаў. Вось тут як бы адрозніваецца ад амерыканцаў і ад брытанцаў, вельмі такі спагадлівы і такі народ, які ідзе на сустрэч. Больш фармальна, так? А вось чым жыве беларуская дыяспара ў гэтых далёкіх краінах? Вось яны сутыкаюцца там з нейкімі праблемамі, ввогуле, як гэта выглядае? Колькі іх там, нашых людзей? Так, безумоўна, да, падаецца больш нефармальным. Праблемы так падобныя на тыя ж, якія ёсць і ў Еўропе. Гэта тэрмін дзеяння паспартоў, немагчымасць аднавіць гэтыя дакументы, даведкі і так далей. Пра ўсе гэтыя праблемы мы іх перадусім сабралі, все этой патрэбы і запыты ад дыяспоры, перадалі іх у Міністэрства замежных спраў, і на сустрэчы прэм'ер-міністрам пра гэта размаўлялі. У Новай Зеландіі па дадзеных такіх афіцыйных мы налічылі каля 500 беларусаў, у Аўстраліі больш, это некалькі тысячаў. Вось. І гэта тыя, якія як бы па перапісу ёсць.
сапраўды, а насамрэч, безумоўна, па паходжанні беларусаў там яшчэ болей, тыя, якія эмігравалі яшчэ падчас першай, другой сусветнай вайны, перад імі, напрыклад, вось як той гаспадар Майер, пра якога я казаў, які стаў як бы з такім знакамітым прадпрымальнікам, бізнесоўцам, заснавальнікам сеткі крамаў, які да сёння працуюць. Мы связались таксама з ягонай цяперашняй як бы сям'ёй, з нашчадкамі. Вось гэта менавіта тая сям'я, якая збегала ад пагромаў з нашай краіны, з нашай тэрыторыі, вось, і апынулася ў Аўстраліі. Таму насамрэч, канешне, беларусаў этнічных па паходжанні значна болей, але тыя, якія сустрэлі, розныя людзі. Мы бачылі тых людзей, які працуюць як бы інжынерамі, в універсітэце выкладчыкамі, тыя, якія проста нейкую больш звычайную там працу маюць. Абсолютна розныя беларусы, але бачна, што заангажаваныя ў беларускую павестку, ведаюць не толькі пра 20-й год, а чым зараз жыве Беларусь, глядзяць Белсат, дарэчы, таксама. Вось, таму Белсат вяшчае нават і на Аўстралію, таму сапраўды вельмі добрае і прыемнае ўражанне ад беларусаў. Гэта вельмі цешыць нас. Перадаем гарячае прывітанне нашым гледачам у Аўстраліі, нягледзячы вось на гэтую вялікую розніцу ў часе паміж Еўропай і гэтай краінай. Таксама вось, калі мы кажам пра тэму санкцыяў, якая, напэўна, там гучала, ведаем, што вот перш за ўсё еўрапейскія санкцыі граюць нейкую ролю, узмацняецца ціск. Наколькі гэтыя санкцыі, я маю на ўвазе аўстралійскія і новазеландскія, ввогуле закранаюць рэжым Лукашэнкі сёння? Тут вельмі важна пытанне сапраўды гарманізацыі, сінхранізацыі. Калі мы кажам пра санкцыі аўстралійскія, і санкцыі Великабрытаніі, і Канады, Новай Зеландіі і так далее. Таму тут вельмі важна, каб была гэтая сінхранізацыя, вось, і зразумела, што яны, аўстралійскія санкцыі, не будуць з'яўляцца такімі ж моцнымі і такімі ж дзейнымі, як еўрапейскія, таму што ад еўрапейскіх значна больш як бы залежыць, безумоўна. Але сам факт таго, што як бы Аўстралія далучаецца і вводзіць свае як бы асобныя і санкцыі не толькі эканамічныя, але таксама вось тое, пра што мы размаўлялі, это пытанне адказнасці міжнароднага крымінальнага суда і ICJ суда, таксама вось каб Аўстралія падтрымала тыя захады, якія робіць зараз Літва па прыцягненні да адказнасці рэжыму Лукашэнкі. І вось это сапраўды тое, што Аўстралія можа зрабіць, таму што яна не мае як бы ніякай залежнасці ці нейкіх там стасункаў вялікіх з рэжымам. Вось. Што тычыцца Новай Зеландіі было троху па-іншаму, таму што там звязана было з гандлем, перадусім з Расіяй, з малочнай прадукцыяй, з іншымі, але зразумела, што пасля 22-го году, да і зрэшты пасля 2014-го таксама, но асабліва пасля 22-го году это все скасавалася. Таму тут важна зноў-такі пытанне гэтай сінхранізацыі і таго, каб не было ніякіх лазеек ці іншых шляхоў, праз якія рэжым мог бы ажыццяўляць ці здзяйсняць там і гандаль, і свае нейкія схемы. Агулам можна назваць гістарычным візітам гэты візіт у Аўстралію і Новую Зеландыю. Што вас і, можа быць, спадарня Святлана таксама сказала, найбольш уразіла падчас гэтага візіту? Безумоўна, калі шчыра казаць, уразіў узровень, на якім прымалі, таму што краіна сапраўды далёкая, сапраўды не столькі там шмат чаго нас звязвае, апрача супольнай історыі, якую мы разам взаемаадкрывалі, але той узровень, што прымаў прэм'ер-міністр, спікер, міністр замежных спраў, парламент, была таксама частка сесіі, калі Святлана Ціхановская прыйшла на сесію парламента, калі прэм'ер-міністр адказваў на пытанні, зрабілі таксама такі вось recognition, калі ее як бы ушанавалі там. Вось гэты ўзровень для краіны вялікай двадцаткі, насамрэч, это мае вялікае значэнне, тому для мяне добрае, такое прыемнае ўражанне гэта вось падтрыманне гэтага ўзроўню, таму што, як нам расказвалі, далёка не з кожным лідарам, які бывае ў Аўстраліі, сустракаецца прэм'ер-міністр. Вось таму, напэўна, гэтае, другое, ведаеце, уразіла, як все ж таки, як складана туды дабірацца, таму што ёсць велізарны шэраг краін, праз якія мы не можам лётаць, вось, і праз іх часцей за ўсё ляжыць найбольш такі кароткі шлях.
Таму уразіла такая далечня і такая вялікая сапраўды розніца ў часе, калі вяртаешся, то даганяеш час, калі там знаходзішся. Цяжка было працаваць з камандай, велізарнейшую працу зрабіла каманда офіса, моя каманда, міжнародная каманда, каб падтрымліваць гэты візіт, тому што розніца была там в Новай Зеландіі 11 гадзін, пасля 9. Вельмі складана было, калі ў нас быў дзень, а тут дзе быў ноч. Але вельмі добра, што ўсё атрымалася.